Привітання глядачі, ви зараз на каналі Хаба Новая Земля і ви зараз побачите відеосюжет про вечерину памяти літератора, літературознавцы, казачника Петра Васюченка. Петро был вельмі такі вихований чоловік, ми ні разу не посварилися, не побилися. Але калі яму не падабалася, што я придумываю і што не ў тую кірунку ідзе ягоны аповед, і он хадзіў сабе, бурчэў под нос: «Трудно жить на свете, октябренку Пете, бьет его по роже пионер Сережа». Он нават намаляваў мой портрет, написал там про бороду Бармалея и вочы Айболита. Вот. Хоть можно и наоборот. Господар Петро нам дал такую прищепку. Смачная литература. Потому что, оказывается, парфюм Зюскинда немагчыма читать по-руску, а по-беларуску гэта просто смакота. Прыйшла камісія з гарадскога аддзела адукацыі, каб паглядзець на гэтых страшэнных нацыяналістаў, якія будуць здаваць расійскую літаратуру па-беларуску. У яго такая думка, каб спалучаць гэтае, што традыцыйна з гэтым, што наватарскае. Это традыцыя і наватарства. Вось ён прыдумаў для сябе стыль, такі метад, полацкі іранізм. Ён і ў жыцці карыстаўся гэтым метадам. Петро Васюченка сапраўды унікальны пісьменнік. Ён выступаў у 5 іпастасях. Перадусім ён празаік, казачнік, выкладчык, драматург і літаратуразнаўца. Калі аматары беларускай літаратуры знаёмяцца з ім, то я параіў бы пачаць, канешне, з празаіка. Ягоныя кнігі вельмі дасціпныя. Часам у іх столькі гумара, столькі іроніі, што вось усмешка з вашага твара проста не будзе сыходзіць. Ну а па-другое, за што любіць Васюченку? Ён выдатны казачнік. Ягоныя казкі, якія перадусім гэта казкі пра паноў Кубліцкага і Заблоцкага, это просто сапраўды унікальна. Это класіка беларускай дзіцячай літаратуры. Яна ўжо зробленая у фармаце аўдыёбука, бо калі вы не зможаце знайсці кнігі, а хаця этой кнігі яшчэ прадаюцца у крамах у Менску, то можна скачаць і паслухаць аўдыёбук. Ён выдатна начытаны. Па-мойму, чыталі яго купалаўцы. Петро Васюченка быў таксама вельмі весёлы, проста фантанавала. Гэта ягоны гумар, гэтыя расповеды з дзяцінства. І ён умеў смяяцца з самога сябе. І он расказваў такія гісторыі, што здавалася бы, іншы чалавек, не зусім зручна з сябе жартаваць. Да? А он любіў жартаваць самога сябе. І ён звычайна расказваў рэчы і сваёй выкладчыцкай дзейнасці. І гэта было ўсё вельмі цікава. І калі хтосьці думае, што ў беларускай літаратуры такое занудства, то пашукайце кнігі і творы Петра Васюченкі, і вы зразумееце, што беларуская літаратура это сапраўды дасціпна, весела, добра і выдатна. Шаноўныя сябры, я думаю, што большасць з вас добра ведае, дзеля чаго мы тут сабраліся. Вось я атрымаю кнігу, якая выдадзена в выдавецтве «Книга Сбор» в 2021 году. Это одно из самых полных, далёка-далёка не полных, збораў твора нашага народнага пісьменніка крыўі Петра Васючэнкі. Сёння я казаў на дыктафон, што Петро Васюченка просто феномен беларускай літаратуры, беларускай культуры. Па-першае, гэта выбітны літаратуразнаўца, аўтар розных хрэстаматый, падручнікаў па літаратуры, па замежнай літаратуры і гэтак далей. Гэта цэлая бібліятэчка. Шэраг кніг ён рабіў з Лявоном Баршэўскім разам. Па-другое, Петро Васюченка выбітны празаік. Мне вельмі падабаецца. Я ўвогуле прыхільнік рэгіяналізму. Я лічу, што ёсць полацкая беларуская літаратура, ёсць гарадзенская беларуская літаратура. Краіна Беларусь ўсё ж такі вялікая. І калі пісьменнік працуе, он выкарыстоўвае матэрыял свайго рэгіёну. Легенды, паданні,
нейкія моўныя рэчы, дыялекты і гэтак далей. І ёсць такая філалагема Пятрова Васючэнкі, і ён, у якой піша, што сапраўды ёсць полацкая літаратура, ён называе адметнасці гэтай літаратуры. Сярод гэтых адметнасцяў, бадай, галоўная адметнасць – это такой адмысловы крыўскі гумар. І тут ён называе і Вінцэся Мудрова, і Владзіміра Арлова, ну і сябе таксама. Па-трэцяе, Пятров Васючэнка – выдатны драматург. Мы ведаем шмат ягоных драматычных твораў. Пераважна гэта творы для падлеткаў, для дзіцячых тэатраў. Яны якраз ішлі у дзіцячым тэатры. Шэраг гэтых п'есаў зроблены з Сергеем Кавалёвым, і гэта ўжо больш падрабязна пра гэта вам раскажа бліжэйшы сябра і суаўтар Пятра Васючэнкі Сергей Кавалёў, які приехал сюды здалёку, з Любліна. Да. І па-чацвёртае, Пятров Васючэнка выбітны казачнік. Шмат хто з вас ведае ягоныя казкі пра паноў Кубліцкага і Заблоцкага. Гэта некалькі кніг. Гэтыя казкі сапраўды яны как бы... Вот у меня такое ўражанне, што ён іх не прыдумаў. Он і недзе пачуў і запісаў. Таму што гэтыя казкі, яны натуральна ўпісаны вось гэты культурніцкі дыскурс Полаччыны. Вы там пачуеце алюзіі на творы Яна Баршчэўскага, на творы Вацлава Ластоўскага, на яго славутыя полацкі лабірынт. Да? І все гэта разам і ёсць Пятро Васючэнка, і можна выдаць не одну вось такую кнігу з ягонай творчасцю, таму што можна выдаць том драматургічны, том казак, том прозы. І што яшчэ я хацеў бы сказаць, што вельмі значныя тэксты напісаны ім яшчэ так і не надрукаваны, ну у поўным аб'ёме. Напрыклад, у гэтай кнізе ёсць так званы, так он назвал крыўскі слоўнік паводле Яна Баршчэўскага, такой твор, тэкст, или што, як назваць яго. Тут он просто фрагментарна, кавалачкамі надрукаваны. На самой справе это цэлая кніга. Это, я не ведаю, там можна спасылку на Павіча, там, на што іншае зрабіць. І гэтая кніга была бы не была, а ёсць энцыклапедыя полацкай гісторыі, полацкай культуры, полацкіх міфаў і гэтак далей. Прычым гэтыя міфы арганічна ў гэтыя міфы уплятаецца сучаснасць. Там есть тексты про Владимира Орлова, про то, как мы ездили на Нещерду, как там мы утворили таямнічую арганізацыю з'едзенага цмока і гэтак далей. І мой выступ хутчэй будзе такой мультымедыйны. Я думаю, што вельмі цікава было б зараз пачуць нам самога Пятра Васючэнку, які проста патлумачыць, адкуль взяліся гэтыя казкі, адкуль яны ўвогуле нарадзіліся. І пачуем і жонку Пятра Васючэнкі, і нейкіх іншых людзей, але пераважна самога Пятра. Пятро, ён до конца сваіх дзён ён заставаўся казачнікам, ён верыў і любіў казку, ён заставаўся романтыкам. Таму я таксама жадаю вам, каб у вашай душы заўсёды жыла казка, каб вы верылі ў добро, а калі у добро верыш, яно акумулюецца, і калі-небудзь гэта добро апынецца і ў нашай Беларусі. І няхай жыве тая Беларусь, дзеля которой працаваў Пятро, працаваў за кампутарам, працаваў па журналісцкай сваёй звычцы у крэсле з алоўкам, з асадкаю, і за кафедрай в Ін'язе на журфаку, таму што, дзякуючы яму, у душы у студэнтаў прачыналася любоў, гонар і павага да сваёй Беларусі і за тых людзей, которые гэту Беларусь рабілі, падтрымлівалі і чакалі, што яна ёсць,
была и нехай будет. Петро Васюченко, пісьменнік, літаратуразнаўца, казачнік. Адбылася доўгачаканая перадусім для мяне падзея, таму што да трэцяй кнігі пра прыгоды паноў Кубліцка-Заблоцкага я чакаў даўнавата і нарэшце яна пабачыла свет. Ну а першыя творы сагі пра паноў Кубліцка да Заблоцка пісаліся даўна, асабліва першыя, яшчэ ў часы тутэйшых, і друкаваліся ў часопісах «Бярозка», «Вясёлка». Ёсць творы, якія нараджаюцца з салавіных спеваў, а прыгоды паноў нарадзіліся з галодным бурчэннем у жываце. Это маё адчуванне, калі я перасекаў прастору паміж Полацкам і Мінскам і забыўся пад'есці як след. І таму вот з этого галодного бурчання нарадзіліся ў маёй свядомасці, у маім уяўленні вобразы паноў, якія прыпілі, праелі ўсю сваю гаспадарку, у якіх на дваіх засталася адна градка з рэпаю і хата. Але шляхецкіх сваіх звычак яны не пакінулі. Шляхта ёсць шляхта. Паны лічылі, што шляхецкі занятак – это паляваць, баляваць, ваяваць, з яснымі паненкамі амуры круціць. Ну, так яны сябе прыблізна і паводзілі. Таму траплялі ў розныя прыгоды, зараблялі гузоў на сваю галаву. Яны яйка з-пад куру шчабятуры наседжвалі і стралялі па прусаках з дзедаўскай заржэлай зброі, хадзілі пагана ад цмока ваяваць. А потым няўрымслівыя паны перайшлі ў другую кнігу, якая называлася «Жылі-былі паны Кубліцкі-Заблоцкі». Яны сур'ёз заняліся сваёй гаспадаркай, яны купілі нават сабе шляхетнага каня Гарцука, якога вазілі у вазку, таму што ён быў шляхецкая парода, як жа запрагаць такого шляхецкага коня. Да іх прилетела ў госці лятучая свінка з Кітаю, а напрыканцы твора звярнуліся ўсе тыя, хто іх калісьці пакінуў. Яны адзначылі, адсвяткавалі свае каляды. А пасля, ўжо ў 2018 годзе, яны перабраліся ў трэцюю кнігу, якая называецца «Дзівоснае лета паноў Кубліцкага да Заблоцкага». Напісалася прысвячэнне Пятру Васючэнку. Наш земляк, ён як творца вядомы, і дарослым, і дзецям знаёмы, драматург і выкладчык таксама, і паэт, ганарылася мама. Ён вучоны, ды з аўтарытэтам, малец з полацкім менталітэтам, гумарыст, чалавек такі светлы і любімы студэнтамі, ветлы. Рады мы, што знаць звенне вытокі, васючэнкаўскі талент высокі. Навучэнцы мы ўсе, навучэнкі Златавуста Пятра Васючэнкі. Было прыемна, што згадалі твор, які я напісаў, выдаў 8 гадоў таму назад. Жылі-былі паны Кубліцкі-Заблоцкі. Здаецца, усе дывідэнты з этого твору атрымаў. Прэмія «Гліняны Велес». Твор включены ў школьную праграму для 8 класа пазакласнага чытання. Яго чытаюць людзі, калі ім горка на душы маркотна, на сон, каб развесяліцца, здымаюць стрэсы гэтым творам, таму што я паспрабаваў укласці ў яго наш спецыфічны крыўскі гумар. Але мне прыемна было, што крытык з Гомеля, Юнеля Саннікава, перачытала мае тэксты, перавяла іх на мову сацыялагічнага аналізу, гісторыка-культурнага аналізу, і мае паны самому мне паўсталі не ў тым выглядзе нават, у якім раней яны уяўляліся. Можна сказаць, што я адчуў сябе ў сітуацыі Якуба Коласа, які слухаў крытыку на ягоны твор «Новую зямлю», калі вы яго спыталі, ці праўда, што ён укладаў этот твор, тое, што ён не думаў. Ён сказаў, а можа і укладаў. Інакш кажучы, малады крытык і кандыдат філалагічных навук, між іншым, вычытала ў маім творы тое, пра што я не падазраваў у ім. І гэта лішні раз сведчыць пра тое, што творы не заўсёды пішуцца намі. Мы часам укладваем у іх тое, што робіцца па-за намі. Ну а зараз мы будем запрашаць наших гасцей. І у нас шмат прыехала да нам гасцей. Я хацеў бы зараз даць слова Сергею Ковалёву. Это калега Петра Васючэнкі і па аб'яднанню тутэйшае, аб'яднанню маладых літаратараў, якое паўстала ў другой палове 80-х гадоў, і па драматургічнай творчасці, які з'яўляецца суаўтарам засобных ягоных п'ес, у тым ліку п'еса пра паноў Кубліцкі-Заблоцкай. Правда, Сергей? Петро вельмі шмат расказаў пра Кубліцкіх і Заблоцкіх. Я таксама збіраюся пра іх распавядаць. Таму я падумаў, што трэба ўжо тады з гэтага і пачаць. Увогуле, я калісьці пісаў нават невялічкі такі эсэ-ўспамін пра то, як Кубліцкі і Заблоцкі выйшлі на сцэну, таму што гэта было наша сумеснае такое дзецішча з Петром. Кубліцкі і Заблоцкі – гэта яго родныя дзеці, у мяне прыёмныя.
І здарылася это так, у 89-м годзе я раптам у часопісе «Бярозка» прачытаў 3 казачкі Петра Васючэнкі, якога добра ведаю як літаратуразнаўца, па Плечніку, па тутэйшых, пра Кубліцкіх і Заблоцкіх. І мне так спадабаліся гэтыя істоты, а я тады пачынаў свае прыгоды з драматургіі, што я вырашыў, добрая п'еса была пра Кубліцкіх і Заблоцкіх, трэба яе напісаць. І думка эта мне прыйшла неяк так, я якраз тады быў далёка ад Беларусі, у Крыму, на нейкім семінары драматургічным. І думаю, от вярнуся, сустрэнуся заўтра і прапаную. Па-першае, трэба ўзяць дазвол, а па-другое, ну, можа, ён разам згодзіцца. І сустрэўшыся з Петром Васючэнкам, я прапанаваў яго, а чаму б нам не зрабіць, не вывесці Кубліцкага і Заблоцкага на сцэну. І прычым зрабіць это ўдвох, не так, каб я проста па казках Петра Васючэнкі напісаў п'есу, а каб менавіта яе ствараць і далей прыдумваць. У Петра былі на той час 3 апублікаваныя казкі і 2 яшчэ не апублікаваныя. Гэта ягоны праект быў у такім яшчэ ў зародышы. І першая п'еса пісалася вельмі проста. Я проста як драматург на падставе тых 3 казак напісаў такую невялічкую п'еску, а Пятро яе потым яшчэ адгабляваў як празаік, як чыстамову, каб быў адзін і той жа стыль. П'еса атрымалася неблагая, толькі 10 сторонок усяго. Я кажу, ну што це за п'еса 10 сторонок? Трэба, каб хаця б сторонок 20 было, а казак яшчэ не было. Я кажу, давай тады прыдумваць далей разам ужо. Ты сцэну, я сцэну. Петро адразу паставіў такую мову. А можна я потым гэта буду выкарыстоўваць у сваіх празаічных казах, тое, што мы з табой разам прыдумаем. Я кажу, ну, канешне, можна. І другую частку мы ўжо прыдумывалі разам. Ён адну сцэнку, я распрацавалі. Хачу адразу сказаць, што моя адна з самых любімых гераіню Петровай гэтай эпапеі, Кубліцкіх і Заблоцкіх, гэта дзеўка Дрыпа. Вось, на якой хацелі женіцца і Кубліцкі, і Заблоцкі, она не ведала, з каго ж з іх пайсці замуж. І ввогуле дзеўка была шалёная, навогуле хацела замуж выйсці, чаплялася да ўсіх, каго сустрэне. Вось, і ва ўсіх бачыла свайго гэтага будучага жаніха. І казкі Петра Васючэнкі нарадзіліся, ось тут адкуда ён сказаў, што з бурчання ў жывата, калі ён ехаў з Мінска ў Полацк. А з пункту гледжання літаратуразнаўчай я ведаю дакладна, што яны нарадзіліся з вядокам такой прымаўкі «Зарабіў, як пан Заблоцкі на мыле». Все ведаюць эту гісторыю, як Заблоцкі там мыла вёз праз мора і яно растаяла. І Пятро на падставе гэта прыдумаў яшчэ яму Кубліцка такога спарыша і так далей. А гераіня дзеўка Дрыпа нарадзілася таксама з іншай фразы, якую прыдумаў у Пятро Васючэнка. Там яму одна з гераінь кажа гэтым панам, што паненкай не бяда, застанецца і пану Кубліцкому, якая кольвік дзеўка Дрыпа. Дзеўка Дрыпа, ну, задрыпанай вопратцы, гэта было з маленькай літары. А у Петра была гераіня бабулька, якая ратавала гэтых паноў, выганяла гэта страшыдло з іх агарода. Ну, я падумаў, што бабулька неяк не цікава, не эратычна, трэба дзеўку рабіць маладую. Вось. І ролю гэтай бабулькі мы перадалі гэтай дзеўкі Дрыпы, і адразу весялей казка гэта наша пайшла, потом і Петру спадабалася. І ў другой часткі мы прыдумалі, калі закончылася ўжо дзеянне Петра, што трэба выправіць Кубліцкага і Заблоцкага подвігі здзяйсняць. І вось менавіта дзеўка Дрыпа сказала, што не ведаю, за каго з вас выйсці замуж, таму ідзіце, здзяйсняйце подвігі, хто больш здзейсніць, за таго і замуж пайду. Панам вельмі не хацелася рушыць са сваіх гэтых лочкаў з пешы. Ну што зробіш? Вось і яны адправіліся, там трапляюць да гетмана Трыбуховіча, які ваюе з князем Трыгайлам. Ну і я ўзяў на сябе гэту лірычную як бы лінію, а Пятро прыдумаў цудоўную сцэнку такую на кірмашы, цар Максіміліан, прыём тэатру, тэатры. Ввогуле Пятро вельмі любіў тэатр. Я калі першыню трапіў яго дадому, убачыў вялізную бібліятэку, і там збор твораў быў ад Эсхіла, Софокла, да Сартра, да Камю. І аказваецца, гэта яго такая таемная любоў было. Ён вельмі любіў чытаць яшчэ ў дзяцінстве п'есы. Вельмі мала хто ў бібліятэцы бере чытае п'есы. Аказваецца, гэта любоў да тэатра нас так яднала.
Ну і ми потім придумали, що дівка Дрипа закохалась в этого князя Дригайла, не виходить на за панов замуж, а панам і не хочеться, бо жінчина, шлюб – це завжди клопоти, треба гроші на жонку заробляти, все. Вони уладковуються ніде на пасіці, при мьоді, і формулювали свій головний життєвий принцип, який поділяв і Петро Васюченко, і я поділяю. Головне, що в житті, щоб кожен був на своєму місці. А де твоє місце? Там, де тобі лепше. Панов була вельми проста така філософія. Ось, і так народилася гэта п'еса, і мне былі вельмі такія смутныя ўяўленні пра працу ўдваём, як это пішацца на ўзроўні там Ільфа і Петрова, якія сваім чытачам казалі, ну, што такое суаўтарства? Адзін сцяражэ рукапіс, а другі бегае па рэдакцыях і ўласкоўвае гэты рукапіс. Так казалі калісьці браты Ганкуры. Ну, я зразумеў, што мне давядзецца па тэатрах бегаць, таму што я ўжо трошкі пачынаў драматургіяй займацца. Петро будзе сцерагчы гэты рукапіс. І ўпершыню гэта п'еса была пастаўлена ў тэатры Батлейка ў Маладзечні, ў новым такі тэатрам, прычым рэжысёрам не беларускім, а украінскім, Галінай Карбаўнічай, якая прыехала працаваць, якой вельмі спадабалася мова гэтай п'есы. І герой кажа, я не разумею беларускіх рэжысёраў, чаму ніхто не хапаецца ставіць гэтую п'есу. І гэта была першая пастаноўка, прэм'ера адбылася ў 92 годзе. У Петра это ўвогуле была першая прэм'ера, я памятаю, он прыехаў у Маладзечна, гальштук апрануў, касцюм, так вельмі ўрачыста. І здарыўся такі правал, я за 30 гадоў сваёй практыкі не памятаю. Галіна Карбаўнічая была добрая рэжысёрка, перад гэтым яна паставіла такі камерны спектакль «Хохлік» па маёй п'есе, які да гэта часу ідзе ў п'есе. А там здарыўся такая рэч, што, па-першае, ёй зрабілі закіды, чаму яна працуе толькі з абмежаванай колькасцю актораў, а ў трупе там 20 чалавек, і амаль все пенсіянеры, непарафесійныя. І яна вырашыла вывесці ўвесь калектыў, разгарнуць і паказаць на сцэне. Прыехалі чыноўнікі з міністэрства, прыехалі крытыкі, аўтары прыехалі, все чакаем это даўчаканага. Пачаўся спектакль, это быў нейкі жах. Акцёры не разумелі, што яны граюць, гралі адкрытым прыёмам, бегалі з гэтымі лялькамі, дзе там Кубліцкі, дзе Заблоцкі, дзе Дрыпа, хто на кім жэніцца, нічога не зразумела. Потым аказалася, што ў рэжысёркі яшчэ канфлікт з адміністратаркай. Адміністратарка запрасіла на прэм'еру дзяцей са спецшколаў, якія прыйшлі са сваімі настаўніцамі, і перыядычна іх таксама не вельмі цікавіла, што на сцэнах яны бегалі некуды ў прыбіральню, з прыбіральні яны вярталіся значна павесялеўшы, я не ведаю, што яны там рабілі. А кульмінацыяй, значыць, это потым яны проста пачалі бегаць уже, бедны Петро гэта ўсё глядзеў, думаю, што такое п'еса такая была. Кульмінацыяй было тое, што падчас прэм'еры у вядучая беларуская крытыка Жанны Лашкевіч прапала партманетка з грашыма з сумкі. На наступны дзень яна знайшлася ў аднаго са школьнікаў, але ўжо без грошай. Гэта быў такі страшны правал, Петро нават не з'явіўся святкаваць эту прэм'еру і вельмі моцна перажываў. Але потым тая ж Карбаўнічая звольнілася з тэатру і паставіла ў Менску тэатры Галіны Дзягілевай такі моноспектакль пра Кубліцка-Заблоцка, дзе адзін акцёр, Лёня Сідарэвіч, граў всех гэтых постацяў з Кубліцкага і Заблоцка. Это быў такі цудоўны адзін акцёр, 20 лялек, Венемін Маршак зрабіў гэтыя лялькі. І гэты спектакль вельмі шмат дзе паказваўся, мне запомніўся спектакль у нацыянальнай бібліятэцы ў нашай, нават на невялікай сцэне, потым у чырвоным касцёле яго паказвалі. І, нарэшце, ўжо аўтары засталіся гэтым задаволены. І потым Петро далей пісаў гэтыя казкі, і я ўжо як чытач чытаў, што ён далей прыдумае, і часам паміж намі адбываліся такія жартаўлівыя сваркі. Петро быў вельмі такі выхаваны чалавек, мы ні разу не пасварыліся, не пабіліся, але калі яму не падабалася, што я прыдумываю і што не ў тую кірунку ідзе ягоны аповед, ён хадзіў сабе, бурчэў пад нос такую дзіцячую песенку, цішок на расійскай мове. Трудно жить на свете октябренку Пете, бьет его по роже пионер Сережа. І калі я чуў ад Петра гэта, я разумеў, што трэба штосьці ўжо іншае рабіць, неяк з ім больш лагоднае такое.
Ну і потым п'еса ўжо нарадзілася, далей мы не пісалі сумесна п'ес. Пятро захапіўся тэатрам, ён яшчэ шмат напісаў такіх для дзяцей п'есы, для дарослых ён пісаў розныя. Вельмі добра ў яго была пастаноўка ў тэатры юнага гледача. Наташа Башава паставіла п'есу «Маленькі збраяносец» под назвай там «Рыцар орда сланечнікаў». Но мне здаецца, што вот у нас розныя былі таленты. Я не умею пісаць прозу, так як Петро, а ў Петро быў выдатны празаік, яго на невялічкае апавяданне кшталту «Аптэкаркі», «Сон пра белую ружу» — гэта шэдэвр беларускай прозы, да гэта часу неацэненая. Але мне здаецца, ён як драматург, ён впадаў, ён пачынаў доўга пісаць, яго вельмі цікавіла мова. І это доўгія сказы, все. Не столькі мне заўсёды цікавяць вобразы, сюжэт, што будуць граць акторы. А Пятро, яго сама як гучала, гэта мова, рытміка заваражвала. І бачна, што ён такі ў ім жыў празаік. І далей гэта гісторыя, Алей згадваў все гэтыя кнігі, якія былі далей. І мы сустракаліся, сябравалі, ён прыязджаў да мяне ў Люблін на канферэнцыі, я калі быў, Менс заходзіў да яго. І часам у нас адбываліся смешныя такія размовы, жарты, і кшталту такога: «Петро, навошта ты дрыпу выдаў замуж, у мяне не спытаўшыся?» Таму што я чытаю там у другой кнізе, ён яе выдаў замуж за нейкага акцёра таксама. Яна там нарадзіла дзіцянятка, але не выхоўвала, таму што я тэатр цікавіў. І дзіцянятка яны скінулі на Кубліцкага і Заблоцкага, так як у Тралялёначкі Багушевіча. Ну і так это я кажу, гэта ягоныя родныя дзеці, мае прыёмныя. Але я вельмі рады, што не толькі таму, што і Кубліцкія, Заблоцкія пабачылі сцэну і тэлебачанне, і рады, а што дзякуючы гэтаму мы пазнаёміліся і пасябравалі з Васючэнкам. Я не ведаю, ці быў ягоным лепшым сябрам, можа быць, лепшым сябрам, асабліва апошнія гады быў усё ж такі Володя Сіўчыкаў. Але я быў адным з сяброў з Пятром, і быў у яго і в доме, і ў Полацку, і ў Менску. І гэта, канешне, быў вельмі такі сімпатычны чалавек, незвычайны чалавек. Ён прыдумаў для сябе стыль, такі метад полацкі іранізм, што ён пісаў, вынайшаў полацкі іранізм. І ён і ў жыцці карыстаўся гэтым метадам. Яго было цудоўнае пачуццё гумара, і прычым гэты гумар ён часта адносіўся да яго самога. Вельмі шмат людзей, якія любяць жартаваць над іншымі людзьмі, а над сабой не любяць і крыўдзяцца. А Пятро жартаваў і над сабой, і калі доўга не бачыш, ён апавядаў гісторыі пра сябе, якія можна было залічваць альбо да Кубліцкіх, Заблоцкіх, альбо была ў яго такі праект «Гісторыя аднаго губашлёпа» разам з ягоным аднакурснікам. І калі часта гаворыць, што беларуская проза празмерна сур'ёзная, не хапае такіх кніг, каб пачытаць, пасмяяцца, я заўсёды згадваю: пачытайце Пятра Васючэнку і вырвіча «Гісторыя аднаго губашлёпа» пра студэнцкія гады, пра гэтыя авантуры. Безумоўна, ён працягвае эту традыцыю і Андрэя Мрыя, запіскі Самсона Самасуя. І сапраўды Полацк для яго быў такім сакральным месцам, хоць жыў ён у Менску, але ўвесь час туды вяртаўся. І Полацк гэты вельмі, вельмі шмат што для яго даў. Так што няхай жывуць Кубліцкія і Заблоцкія. Так, я думаю, што іншыя грані, таленты гэта чалавека раскажуць іншыя суразмоўцы, таму што гэта такая цэлая палітра колераў, смакаў і іншых рэчаў. Яшчэ мне ўспомнілася, што Пятро калісьці казаў, што калі сапраўды існуе перасяленне душ, то, говорить, я в наступным жыцці, напэўна, нараджуся казюркай. Я говорю: кім ты народзішся? Казюркай. Навошта? Мне цікавіць ты мурашы і іншыя. Потым цэлую п'есу напісаў такую «Затока», там пра і все там дзейнічаюць. Я кажу: што ты напісаў нейкія, у тебе там это казюркі, мурав'і, гэта ж ні ў тэатры это не пакажаш, ні чытаць пра это немажліва. Я вельмі люблю казюрак, кажуць, тут мне да іх нейкі такі сантымент. Але это яго добра характарызуе. Дякую за увагу. Дякую вялікі. Паколькі для мяне беларуская мова не родная мова, але паспрабую гаварыць на яе, і выбачайце, калі будуць, напэўна, нейкія памылкі.
Калі тут Алесь Аркуш позвонил мне, что есть, будет такая сустрэча, я одразу подумала, что можна і так не ведала добра Петра Васючэнкі, але праз нейкі час мне здавалася, што гэта няправда, што з 90-х, можа яшчэ гадоў, калі ўпершыню пачала займацца беларускай мовай, беларускай літаратурай, знаёмілася адначасова з Петром Васючэнкам, таму што не адзін раз чытала ягоныя навуковыя артыкулы, манаграфіі, асабліва гэтую, якую даўно таму пазычыла ад Сергія Кавалёва, які, можа, ужо не памятае, сучасная беларуская драматургія. І па сённяшні дзень гэтая манаграфія са мной, і магу сказаць, што яна у пэўнай ступені уфармавала мяне як літаратуразнаўцу. Але пачну ад гэтага верша, пра які гаварыў тут Алесь Аркуш. Петру Васючэнку. Не перад кожным адкрываюцца нябёсы, святлее ноч, а слова заціхае, і ў цішыні нясмелы чуваць крок, якога рыфму сэрцам свым прымаеш. Гэта Пятро павольна, крок за крокам, за небасхіл праходзіць ужо навекі, з надзейным зрокам, сэрцам чыстым і з творчым духам, скарбам святым. Філалахемы, Пятро, гліфы, казкі і п'есы зачытвае і пра дзівосныя прыгоды самому Богу расказвае. Жылі-былі Кубліцкі і Заблоцкі, нават схадзілі цмока ваяваць. Ну добра, веру ў твоё слова, Бог нечакана прамаўляе, садзіся за прыстол нябесны, хай радасць сэрца абдымае. Паспеем зладзіць новы спектакль, у якім ты будзеш рэжысёрам. Тут беларусаў не так мала, напэўна, знойдзем мы акцёраў. І сеў Пятруля за прыстолам, новы сюжэт ужо прыдумвае, сваю сям'ю, сяброў, знаёмых, са слоў, успамінаў ён стварае, з эмоцый і перажыванняў, са слёз і радасці і кахання. І ўсе чакаюць на прэм'еру п'есы над п'есы. Моцна ў гэта вер. Вось такі. Тое, што важнае у вобразе Петра Васючэнкі, які ў мяне, гэта, напэўна, постаць Петра Васючэнкі, літаратуразнаўцы, які з'яўляецца літаратуразнаўцай высокага фармату, прынамсі для мяне. І ведаю, што не толькі для мяне. Чаму? Гэта я па аб'ёму сціплая кніжачка, якая са мной, сучасная беларуская драматургія, магу сказаць, што яна з'яўляецца энцыклапедыяй беларускага літаратуразнаўства у галіне драматургіі. Тут ёсць усё. Тут, можа, няма такіх інтэрпрэтацый, сур'ёзных аналіз, але, напэўна, ёсць глыбокая думка пра беларускую драматургію, пра яе крыніцы, пра кантэксты, пра традыцыю. І калі я ўспамінаю таксама і анталогіі беларускай драматургіі, складзены Петром Васючэнкам, у яго такая думка, каб спалучаць гэтае, што традыцыйна з гэтым, што наватарскае. Гэта традыцыя і наватарства быў загаловак адной з гэтых анталогій. І вось такі ён, Петро Васючэнка, літаратуразнаўца, у гэтай жа кнізе. Першы раздзел гэтай кнігі – гэта проста роздум над сусветнай драматургіяй. І тут, калі Сергей Кавалёў сказаў раней, што ён сапраўды меў такую вялікую бібліятэку, адразу падумала, што гэтую бібліятэку я бачу ў гэтай кнізе проста. Тут ёсць усё. Тут ёсць вельмі добрыя веды, вельмі добрая падрыхтоўка пра сусветную драматургію, пра антычную драматургію. Тут ёсць еўрапейскі кантэкст, які так важны для кожнага літаратуразнаўцы. І тут перад усім ёсць тое, што таксама вельмі важнае, роздум пра традыцыю беларускай драматургіі. Ён, як быццам, тут складвае гэтае ўсё,
I nawet kiedy czytała, jak on ja Филобахема i Петроклифы, там это так само все то появляется, что нема изолированной литературы, так как нема изолированного литературознавства, что кожный такий досвід, кожна твор, кожний вірш, кожна драма, кожна п'єса створює теж і повпливає на інші. І кожен науковий артикул, кожна монографія вельми важна. Не тільки важна, що ми згаджаємося з тим, про що вона, але важна, що вона має який вплив на нас. Хоча б ми контестували то, принаймні, що я є, але вельми часто позитивний це вплив. І у випадку цих книг, літературознавчих книг Петра Васюченки так є. Напевно, то, що важливо тут підкреслити у цьому образі Петра Васюченки як літературознавці, це świadomość słowa i wielka odказność za słowa. I to ważne w tym momencie, w jakim my znajdujemy się, kiedy my spotykamy się z tam różnymi nieetycznymi problemami u chalinie nauki, tu zawsze była i jest ta odказność za słowa, pro jakie tak przychorza pisał u одної Филобахемі, і може прочитаю цей фрагмент, як я ще прочитала тут, як вони є слова, бо я заворожена тим, що тут. На початку було слово проказане, написане, або вимовлене, є уже літературою. Перше слово є як перше слово, перша твор, перша література. Archetypowa nasza pamięć apeluje do pierwszej księgi, u jakiej zanotowany los człowieka i człowiectwa. Scenariusz świetnej dramy, niech to uszerem z życia człowieka Andrzejewa, szczytwaje paradygmu człowieczego istnienia z księgi losów. Rukopis, manuskrypt, skróta, księga, najstarożytniejsza z archetypów. Koniec światu tak samo szczytwaje aniołami z rozpieczętanych skrótków z odkryci i Jana Bachasłowa. U pierwszosłowie było to, co było, co jest i co będzie. Światło od pierwszotworu przeszło przez czarny kołodzież Michałochy, odbiło się u szmatlikich lusterkach literaturnego czasu Michałachemach. Филобахемы, jak odbitki światła, od pierwszosłowa stwarająca dachetul. Ważne słowa i we wszystkich monografiach literaturoznawczych doświadczenia tę odказność, jak ja już podkreśliła za słowa, jest. Na pewno, że ważne jest u Halinie białoruskiej dramaturgii, że Piotr Wasiuczenko глядить на białoruską dramaturgię przez pryzmu tego, że u jej seriozne, komiczne, ironiczne, ale i tak samo глядить tę filozofską płynu białoruskiej dramaturgii i może nawet by nie poczuła про takich dramaturgów jak Lewon Waszko, jak Igor Sidoruk, z jakimi siabruję się, jak mnie zdaje się, dziękując tejże knizie, тому что kiedy pisała swoją monografię, miała możliwość spotkać z nimi i do dzisiejszego dnia ten kontakt jest. Na pewno nie poczuła tak samo про Mikołu Arachowskiego, wielmi ciekawego białoruskiego dramaturga, jaki może krychu zabyty, wielmi rzadko my czytamy про jego, a tu оказывается, że wielmi ciekawe twory u jahonej spadczynie. Могу сказать, что у этой монографии белорусская драматургия есть так само wielmi ciekawy kontekst, kiedy rzecz idzie про intertekstualność białoruskiej dramaturgii. I to jest to ważne dla Piotra Wasiuczenki pobaczyć neki szerszy kontekst. I z tej przyczyny
ён уводзіць гэтую думку, драматургічную думку Купалы, Дуніна Марцінкевіча ў гэты шырэйшы кантэкст. І у гэтым раздзеле, калі піша пра традыцыю інаватарства, мы гэта знаходзім, што тут Купала са сваімі тутэйшымі раскіданым гняздом, гэтай незвычайнай такой умеласцю спалучыць у творы тое, што штодзённае, тое, што нязвыклае, тут якраз у Купалы спалучаецца. І паказвае Васючэнка, што працяг гэтага купалаўскага метаду, паказ нейкіх тыпаў герояў, хаця б гэтай Паўлінкі, ці незнаёмага, якога потым знаходзім хаця б у адной з песень Кавалёва «Стомлены д'ябал». Увогуле гэтую катэгорыю тутэйшасці і Мікіту Зносака як пэўны тып чалавека, які паявіўся у адным з купалаўскіх твораў тутэйшыя і па сённяшні дзень недзе там, як я часта гавару, букаецца па іншых беларускіх тэкстаў. І калі тут Сергей Кавалёў сказаў, што Петра Васючэнка быў іраніст, то гэта цікава, бо калі чытала Пятрокліфы, напэўна, гэтыя адносіны Петра Васючэнкі да жыцця, напэўна, такія і былі. Мы з Петром Васючэнкам сустракаліся час ад часу з нагоды розных навуковых канферэнцый, але мы так, цяжка сказаць, што былі прыватна знаёмымі. Але калі тут чытала адну з фрагментаў, можа, таксама і зачытаю, таму што ён вельмі важны, то гэтыя адносіны і увогуле гэтую рысу характару Пятру Васючэнкі мы знаходзім. І гэта адначасова ёсць словы і ягоны падыход да беларускай драматургіі, увогуле да беларускага літаратуразнаўца, да беларускіх літаратараў таксама. Гэта ёсць смех Купалы. Каб Купала, у якім 1906 годзе даведаўся, колькі літаратуразнаўчых фаліянтаў будзе напісана на падставе ягоных твораў, колькі будзе на ягоных касцях боек, баталіяў, інтрыгаў і жарсцяў, ажно да суіцыдальных комплексаў. Вось гэта быў бы купалаўскі смех. З іншага боку, у 40-е гады, каб ён пабачыў трохі фарс беларускай нацыі, дык вымавіў бы нешта накшталт мужыка ў апошняй праяве адвечнай песні. Раскрывайся на нова магіла, страшней цябе людзі і свет. Смейся. І трохкроп'е. І, як мне здаецца, у гэтым трохкроп'і таксама нейкая задума, яна даволі часта сустракаецца ў ягоных працах. І хай яна застаецца з намі, таму што мы даволі мала яшчэ ведаем пра і творчую спадчыну Петра Васючэнкі, і пра яго як чалавека, і яго як літаратуразнаўцы. Таму вялікі дзякуй тут Алесю Аркушу, што даў нам тут такую магчымасць, каб сказаць нешта пра гэтую постаць, і спадзяемся, што гэтую ідэю будзем працягваць. Дзякуй вялікі. Дорогие сябры, хочу сказать литерально пару слов про Петра Васючэнку, як про выкладчика, про настаўніка. 1991 год, здаецца, такі страшэнна далёкі. Мы з прысутнай тут Кацей Ткаченко толькі што паступілі ў гуманітарны ліцэй, і да нас прыходзіць выкладаць Пятро Васючэнка. Што гэта быў за выкладчык, так? Сёння, калі сюды ехаў, спрабаваў зразумець, чаму ж ён нас вучыў. Ён у нас выкладаў сусветную літаратуру. І ліцэй адрозніваўся тым, што гэта была адзіная навучальная установа ў Беларусі, дзе не было прадмета расійская літаратура, быў прадмет сусветная літаратура, і расійская літаратура выкладалася ў рамках гэтага прадмета.
Паколькі мы былі у апошнім класе, мы адразу паступілі, і мы вучылись толькі год у гуманітарным ліцэі, ну то гэта было ў асноўным ужо 20-е стагоддзе, і Пятро Васючэнка нам выкладаў сусветную літаратуру 20-го стагоддзя. Сартр, Камю, Джеймс Джойс. Але сярод гэтага, безумоўна, была і нейкая невялікая частка расійскай літаратуры. Ён нам заўсёды казаў, і мы гэта усведамлялі, што ў расійская літаратура ў 19 стагоддзі гэта сапраўды штосьці выбітнае. У нашым 20 стагоддзі мы пра яе вывучалі вельмі мала. Чаму ж ён нас вучыў? Ён вучыў нас дзвюм рэчам, якія для мяне з'яўляюцца крытычна важныя. Першае – гэта крытычнае мысленне. Тое, чаму не вучаць у звычайных школах, чаму не вучаць у звычайных універсітэтах. Я пасля заканчваў юрыдычны факультэт і з жахам заўважаў, што людзі спрабуюць на кожнае пытанне знайсці адзіны правільны адказ. Дык вот Пятро Васючэнка вучыў, калі ён нам даваў тэмы эсэ па сусветнай літаратуры, мы маглі выбіраць, ці мы будзем пісаць пра інвектыву мадэрнізма, ці пра апалагетыку мадэрнізма, ці мы будзем пісаць пазітыўна ці разгромна. Гэта залежала ад нас. Ніхто з нас ніколі не атрымліваў горшыя адзнакі ад таго, што мы выбіралі тую ці іншую пазіцыю. Гэта якое ж было маё здзіўленне, калі на экзамен, на іспыт па сусветнай літаратуры прыйшла камісія з гарадскога аддзела адукацыі, каб паглядзець на гэтых страшэнных нацыяналістаў, якія будуць здаваць расійскую літаратуру па-беларуску, што, уласна кажучы, я і рабіў. Адно з 3 пытанняў у мяне было пра паэзію Блока, дзе з цытатамі на расійскай мове з Блока я сапраўды адказваў па-беларуску, а Пятро Васючэнка прыблізна так сядзеў, усміхаўся, гледзячы на гэтую камісію. І гэта тыя рэчы, якім ён нас вучыў. Беларушчына, разуменне Беларусі ў сусветным кантэксце. І пасля ліцэя, калі я ўжо паступіў у Беларускі дзяржаўны універсітэт, Пятро Васючэнка перайшоў працаваць настала, пайшоў працаваць загадчыкам кафедры ў Мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт. Я, як студэнцкі актывіст, заўсёды, калі да нас з'яўляліся студэнты з лінгвістычнага універсітэта, я казаў падысці да Пятра Васючэнкі на кафедру беларускай мовы і літаратуры, што ў яго заўсёды былі гурткі, было месца, куды маглі прыйсці ўсе тыя беларусы, усе тыя студэнты лінгвістычнага універсітэта, якія цікавілись беларушчынай, якім гэта было патрэбна, яны заўсёды мелі у яго асобе падтрымку і дапамогу. Пасля некалькі разоў, калі я вылучаўся кандыдатам у дэпутаты ад Уручча, ад Мінскага мікрараёна, заўсёды да мяне падыходзілі пасля хтосьці са зборшчыкаў подпісаў і казалі, што за цябе падпісаўся Пятро Васючэнка і прасіў абавязкова табе перадаць прывітанне. І гэтыя подпісы за маё вылучэнне Пятра я узгадваю да гэтага часу. На вялікі жаль, і цяпер я вельмі шкадую, бо мы ведаем, што Пятро быў прыроджаным інтэлігентам, і такім ён нас таксама выхоўваў. І некалькі апошніх разоў, калі я яго бачыў, мы ведаем, што ён вельмі дрэнна бачыў. У яго былі вельмі тоўстыя шкла ў акулярах. Ён не мог, хіба што не заўважаў, не мог пазнаць людзей нават за 2-3 метры. І я, на вялікі жаль, замест таго, каб проста да яго падысці і сказаць: «Пятро, гэта я, гэта Алесь Михалевич», я гэтага не рабіў, аб чым цяпер вельмі моцна шкадую. Дякую. Я памятаю іншае. Я памятаю, гэта велічэзны кайф ад заняткаў, ад таго, што нам выкладалася літаратура. Мы чыталі Кафку па-беларуску. Мы чыталі Альберта Камю в перакладах, часопісы недзе па-беларуску. Мы чыталі, і гэта было нешта неверагоднае. Аказваецца, уже потым на ўсё жыццё спадар Пятро нам даў такую прышчэпку. Смачная літаратура, таму што, аказваецца, парфюм Зюскінда немагчыма чытаць па-руску, а па-беларуску гэта проста смаката. І калі казаць маё адчуванне смачнага, вось такое смачнай літаратуры, смачных заняткаў, што захавалася, і падзяка.
падзяка на все жыццё, якое захавала таго, што вот нам было там 15-16 гадоў і нам так адкрыўся свет. То есть спадар Пятро не толькі адкрываў літаратуру, ён как быццам адкрываў для нас вось гэты сусвет, месца наша ў гэтым сусвеце. І вот та падзяка, якая ў мяне захавалася на все жыццё, я ее так і не смогла выказаць. Ну так, ну вот как-то былі, калі у нас сустрэчы ліцэйскія, как-то мы не пераскрыжоўваліся са спадаром Пятром. І вот эта вот магчымасць сказаць падзяку, думаю, што ў кожнага чалавека ў жыцці ёсць хтосьці, каго ён можна назваць сваім настаўнікам. Вот у меня быў спадар Пятро, і вот сённяшняя сустрэча гэта магчымасць сказаць падзяку. Падзяку за тое, што ён для нас зрабіў. Dobry wieczór. Ja tak sama proszę przebaczenia za moje mołne pomyłki, bo białoruska mowa chyba nie moja rodna. I ja będę mówić про twórczość, про prozу Piotra Wasiuczenki. My sustrzeli się niekalki razów na międzynarodnych konferencjach, jednak kiedy dumała про jeho naukową i literaturną działalność, to tu z mojego punktu widzenia istotne dwa aspekty. Pierwszy to literaturna twórczość, a drugi jak doświadczyk białoruskiej literatury. Trzeba сказать, że ja niejednojczy korzystała się wynikami doświadczenia, tym bardziej, że jany zakranali wielmi ciekawe i ważne temy u współczesnym białoruskim literaturnym procesie. Tu warto zgadzać про szmatlikie artykuły i knihi i Beata Siwek już przychadała jedną z lepszych knih Piotra Wasiuczenki. Jednak ja chciała krychu больше сказать про pierwsza jej zgadane mną pytanie, mianowite про literaturną działalność. Twory Piotra Wasiuczenki wielmi raznastajne. Tam i literatura dla młodziejszych czytaczów, ale i dla dorosłych. U tekstach dla dzieci wykluczna zdolność nazirania nawokolnej rzeczywistości. Piotr Wasiuczenka zmógł baczyć istotne elementy rzeczywistości u zwyczajnych rzeczach. Cheta świadczyć pra urażliwość, a tak sama wielikują paszanu do światu w usich jego aspektach. Tu warto uschadać knihu Piramida Linneya, gdzie autor u żartobliwej formie opraudaje istnowanie usich istot, nawet tych maleńkich i małiałby małoważnych. Jednoczasowo u Pradmojewie przychadwaje czwarty dzień biblijskiego opisania stworzenia światu, kiedy na ziemi zjawili się usie żywioły. Krótkie, ryfmowane teksty pokazują raznastajność światu, tam i pra mikroby, mieduzu, ale i pra fantastyczne istoty jak cmoki. Twór zakranaje tak samo seriozne temy, jak nieobchodność istnowania studenta, poeta, samego autora i człowieka. U wypadku człowieka podkreślona krótka czasowość, jachonnaha życia i zwiernuta uwaga na aspekt morali. U tym czterochradku można skazać, że zakluczaje całe życie człowieka, pierochodność i kosztowność. Wielmi ciekawa ja tak sama literatura dla dorosłych. Te twory zwiertają uwagę swoim zmiestom, strukturaj, osobliwa kalia odsutniczaje albo rozerwana przyczynna wynikowa pośladowność. Tak sama urażwaje mowa i odnosiny do białoruskiej socjalno-politycznej rzeczywistości. Ja by chciała krychu больше skazać pro opowiadanie Bezawaja Abłaczynka. Ja od razu odznaczę, że to nie będzie jako podrobiazny analiz, a nie kalki zauwag. U dadzienym twory uwagę zwiertaje sama jako struktura. Narratyw rozerwany, podziei opowiadani pieropletająca z napisanym herojam piśmiennikam tekstem. Tekst heta zapis wielmi lotnego momentu, jaki wyrażaje paczuci pamięć muszczynaj a żanczynaj. Tyja paczuci porównany jada bezawoj abłaczynki, jaka ja tak sama chudka pływie na niebie. Żanczyna dla jakoj twor szczęśliwa ja zapisanym urażaniem. Jednoczasowa idzie opowiedz od samaha narratara, jaki hawaryć pra swój doświad jak piśmiennika i możam skazać niesztodzienny ja, ale machczymy ja zdarenni za swojego życia. Ty ja zdarenni bytsam by son albo niejka jamara. Tu warto zwiernuć uwagę na roliu napisanego tekstu. I on poruszył czytacza, u jacho wyklikał zaciekawienie autorom. U wyniku spokojna je życie autora poruszaje się jednej telefonnej rozmowy z żanczynej, jaka ja proponuje sostreczu i odmowanie machczymaja. Spotkanie żanczyny z autorem nasyczane je emocjami. Autor pasywny i on zdziwiony, wyklikanym zaciekawieniem, jednak nie wyrażaje odmowić się od sustreczy. Można odnieść urażanie, że to podzieje iduć bez jacho aktywnego udziału. Jednak on chocza dowiadać się, jakie jadumki i wysłowy charakterne ja czytaczu paśla przeczytania jeho twora.
Takim czynem muszczyna zaciekawiony tajemniczej nieznajomej, z jednego boku jak czytacza miach otworał, a z drugiego boku jak żanczynaj, choć u łaposzniaj roli ja na uniejki moment paczynaje jacho pałochać. Żanczyna szukaje muszczynu z nie do końca zrozumiałej metaj, byt by chciała porozmawiać prajachony twor. Adnaku dialogu heroja my możemy środkami odczytać seksualny kontekst, jaki z początku nie wyjawniali prama. Żanczyna koncentruje usiłu uwagę na autoru jak muszczynie, a nie jachonnym twory. U takim stałnienni my możemy baczyć sioniasznie problemy uspрymania literatury. Ja je niezrozumienie, ale tak sama bolsza je zaciekawienie prywatnym życiom piśmienników, a szerzej prosta twórcami różnych wideł kultury. U kontekście powodziń żanczyny warto jeszcze odznaczyć je irracjonalność. Jana uwieś czas azirajeca za siebie i jość pierakanana, że niech ta soczyć za nimi. Z tej przyczyny jany zmieniają miejsca rozmowy. Strach żanczyny zdaje się nieopravdanym. Może świadczyć pra jej psychicznej problemy, tym bolsz to jana buduje wykazywanie bez logicznej motywacji. Może heta świadczyć pra odnosiny pamięć żanczyna i muszczyna, gdzie czasta nie ma schody, heta charakterna rysa współczesnej rzeczywistości. Jednak hety strach może być wynikiem wielkich emocji, a tak samo socjalno-politycznych umów. Żanczyna może nie podtrzymywać reżim Łukaszenki i za heta jana zakłapoczana swojej bezpiekaj. Jana bajica mirnych życharów Mińska pada zarajczy usich usupracownictwie z archanami ułady. Heta zwarot da reali tahaczasnej Białorusi, gdzie każdy luby gramadzianin może być supracownikiem ułady. Uładu i represji przychadwaje tak sama Prastora i centrum Mińska. Mianowita warta zwiernuć uwagę na pisanie jej, stadionu Dynamo i centry Chorada. U Prastory my możemy pobaczyć minuaje, osobliwa adjustowane aspekty politycznej epoki socjalizmu. Heroi iduć w ulica i prosta pobacz pamiętnika Dzierżyńskiemu, jak i utwory uspominające dobra wiadomym terminem żelezny. Dzierżyński uschadaje period rewolucyjnego terroru, stwarający pramalinijny aparat represji, jaki dzienniczaje u Białorusi i pasioniaszny dzień. Wybar miejsca sustreczy niewypadkowy. Heta nie tylko jedno z samych wiadomych u Mińsku, ale pierat usim tut spałczajeca historyczna je minuaje i suczasnaje. Prajszło mnoha lat, praminęła epocha, ludzi, jaki u jej żyli, a u sfery polityki niewielki ja zmiany. U Mińska i Prastory i elementach historycznych minucha prysutniczaje tauro represji i toj rzeczywistości, jaka tragiczna upływała na Białorusów. Może minuła je zjawiając się nieobchodnym elementem białoruskiej tojesności, a zarazem praklionem, wyznaczaje buduczyniu. Polityczne aspekty tak samo jedna z ważniejszych tem esse Białorus mitologizowany, historyczny i realny. Ja by chciała skazać jeszcze kilka słów pra toj tekst, jakim nie u sioniasznych umowach u Białorusi, a tak samo u Europie zdaje się wielmi ważnym i pozaczasowym. Tut tak samo autor wydatna chapił problemy białorusko-rosyjskich do czynienia i pochlad Rosyjców na Białorusów z Wyszynni. To jest supracstawlenie wykazywanych pochladał, a formuliena u dialog autora za znajomej żanczynaj, jak sam autor każe, maskowska i siabrowkaj. USA ważnym aspektem zjawiaje się charakterystyka Białorusów. Heta to jeszcze osobliwa ciekawić życharą innych krain i wyklikaje ażulieny dyskusji. Rysy charakteru Białorusa tak sama częsta temat sproszczanych i stereotypnych mierkowania. Mianowita heta tendencja do charakterystyki Białorusów innymi narodami wykazana u zahałołku. Autor podkreśliwa, że Białorusów prydumowali Paliaki, komunisty i jeszcze inszyja. USA wyuczany ja autorem 3 warianty Białorusa. Mifologizowany, heta w obraz rysał charakteru i znieśniacha wychliadu spryniatych z sąsiedami, heta to jest to inszyja chcieli baczyć po różnych przyczynach. Historyczny, pierażywaje padziei, jak i pasutności od jacho nie zależać, a wyznaczając zdarenniu jachonnym życi. Saprawny Białorus, wynik upływu i mifologii i historii żywie tut i ciapier. Tutejszyja, Białorusy związane ja ze swoim miejscem na ziemi i domem. Jany prymają jako obmierzowane ja machczymaści i słabości. Białorusy jak zdradniki Rasiei, hete stereotyp Białorusa jak wiera odsutnika, jaki odmawiająca od ruskiego mira na korzyść Europy. Symbolem zdrady zjawiaje się Jachajła, jaki pryniał katolictwa. U swoją czarchu z punktu gledzania do czynienia z Paliakami, takim symbolem zjawiaje się Atanas Brzeski, jaki odmówił się od Unii i przeszł u prawosławie.
Podczas napoleońskich wojnach Białorusy znowu zdradzili Rosjejcom, analogiczna jak Konstancin Kalinowski, jaki wojował u studzieńskim powstaniu. Zdrada pojawiała się tak samo często w kontekście II światowej wojny i udziału Białorusów u różnych wojskowych formowaniach wojujących boków. Pojęcie zdrady zależy od przyjętego punktu widzenia. Ocenki często dokonywali Polacy albo Rosjejcy. Białorusy nie mieniają swoje ujawnienie pro świat, a często mieniają je ośrodzi usprymają odsutność przystosowaności jak zdradu. Ciekawe jest miarkowanie autora pro Białorusów i ich odnosiny do medycyny. Białorus wytrzymaje lubią chorobę i lubi ból, nie dowieraje lekarom. Lekarze atajasamliwaje za śmiercią. Odtąd schylność do ezoteryki i niedowiery do saprawnej medycyny. Lekar jak predwieśnik śmierci i balnica jak jej miejsca. Tak samo warto odznaczyć, że Białorusy przeżywają choroby i śmierć u ładzinocie. Sionnia wielmi aktualna huczyć pytanie pro buduczyniu Białorusów. Autor zwraca uwagę, że to ciekawić samych Białorusów, ale tak samo i ich sąsiedzów. Autor stanowczo stwierdza, że to nie zniknie białoruska mowa, pro pomiranie jakoj kazali już od dawna. Boż za to je USA podkreślena, że Białorusy prosto chcą żyć jak usie ludzi. Te słowy u sioniasznych umowach socjalno-politycznych wyrażają im knienni bolsza czastki białoruskiego hramactwa, tak u Białorusi, jak i u emigracji. Warto skazać, że zdzięśniła się mara o nobilewskich premiach dla Białorusów. Autor podkreśliwa, że Białorusy mogliby wykonywać rolę pośrednika pomiędzy Wschodem i Zachodem, a tak samo dzielić się tajemnicami nacjonalnego wyżywania u niesprzyjalnych politycznych umowach. Podziei 20 chodach postawili przed Białorusami nowe wykliki. Z politycznych przyczyn zmieniła się sprywanie Białorusów inszymi narodami. Można skazać, że przynajmniej u Polszczy nie ma atajasamliwania mirnego żeharstwa z reżimem Łukaszenki. Usio częściej uczyć, że ułady nie wykazywają dumki bolszaści. Podsumowując literaturne dosięgnięcie piśmiennika, warto zwrócić uwagę na jaką umiejętnie uławić u swojej prozie osobliwości białoruskiej rzeczywistości, często niedosłowna, ale usiąży głęboka i pronikająca u sutność realnych problemów. Warto tak samo podkreślić uniwersalność twórcy, jaki pisał narysy, opowiadania, piesy, wierszy. Mastacką dziejność on umiała spałczał z naukowej pracy i literaturoznawcy. U tym aspekcie on zasierodził się przeważnie na białoruskiej literatury XX stulecia, pokinąwszy pośle sobie kosztowną naukową spadczynę. Дорогие сяброўкі, сябры, дзякуй, гаспадар Алесь, табе за тое, што ты наладзіў гэтую вечарыну цудоўную вот по этой атмосфере, по выступленнях. Я буду сапраўды у дзвюх тут іпастасях, і пасля гэтага ўвечары я патэлефаную Лявону Баршчевскаму, перадам ад усіх палачан прысутных тут і не толькі прывітання. А мы з Петром нарадзіліся, як і з Лявоном, як з Вінцэсем Мудровым, нарадзіліся у радзільні на Полацкім верхнім замку, побач з Сафійскім саборам. Вось. Ну і хадзілі па адных сцежках, натхняліся аднымі краявідамі, купаліся у Двіне і ў Палаце. Ну і таму, відаць, цалкам натуральна, што калі я прапанаваў у сваёй кнізе «Таямніцы полацкай гісторыі» такое паняцце, як полацкі менталітэт, вось, Пятро Васюченко быў сярод тых, хто як бы адразу падтрымаў гэта. Вот. І таксама мне неяк патэлефанаваў, кажа, ты ведаеш, што Барадулін ужо напісаў верш «Полацкі менталітэт», які вот тут цытуецца і у кнізе Петра, ад Ефрасіні, ад Скарыны, ад Полацка пачаўся свет. І я там у таямніцах пісаў пра такія рысы, таямніцах полацкай гісторыі, пра такія, на маю думку, адметныя рысы полацкага менталітэта, як можа быць такое пачуццё своеасаблівае гумару, якое спалучаецца з такой балскай стрыманасцю.
жыхароў Полаччыны, а таксама вот менавіта пра ўласцівую нам іронію, самаіронію, а таксама пра большую, чым у іншых беларусаў, напэўна, веру ў дзівосы, што цудоўна адлюстравалася вот у творчасці Яна Баршчеўскага. А вот гэтыя рысы полацкага менталітэта, яны адлюстраваліся ў творчасці полацкіх літаратараў, і, безумоўна, Петра, і Вінцэся Мудрова, і Алеся Аркуша, якога мы ўжо даўно лічым сваім, і ва Владзіміра Лобача, хоць ён больш этнолог, але ў сваіх занятках этналогіі ён таксама шукае дзівосы, вывучае, шукае гэтых ведзьмарак, ведзьмароў сучасных. І калі я прачытаў тэкст «Полацкі лабірынт» Петра Васючэнкі, ягоныя філалагемы, я быў яму вельмі ўдзячны. І не толькі за эпіграф, ёсць полацкі менталітэт, але і за тое, што ён мяне змясціў у гэты полацкі лабірынт метафізычны. Это яго метафора Петра Васючэнкі. І не толькі ён мяне змясціў гэты лабірынт, ён нават намаляваў мой партрэт, напісаў там пра бараду Бармалея і вочы Айбаліта. Хоць можна і наадварот. І зараз я у іпастасі Лявона Баршчеўскага крыху пабуду і прачытаю фрагмент успамінаў Лявона Баршчеўскага з гэтага тома, які выйшаў у беларускім кнігазборы. На жаль, гэта адзін з апошніх тамоў беларускага кнігазбору. Это серыя у выніку цяперашняй палітыкі уладаў беларускіх спынена, і гэта вялікі удар таксама па нашай культуры, але вытрымаем мы і гэты удар. Я думаю, што эта серыя будзе працягнута, калі не ў Беларусі, то за яе межамі. І тут Лявон папрасіў прачытаць якраз з яго ўспамінаў пра такую духоўную, глыбокую повесь і светапогляда, светаразумення, светаўяўлення Петра Васючэнкі з Янам Баршчеўскім. У творчасці якога, безумоўна, гэтыя таксама рысы полацкага менталітэту адбіліся і ў ягоных герояў, як і ў герояў іншых полацкіх літаратараў, яны адбіваюцца. І тут Лявон піша пра паездку на гэта возера Несчарда, дзе прайшло дзяцінства Яна Баршчеўскага. У нас дагэтуль лічыцца, што ён там і нарадзіўся ў Мурагах. Цяпер нашы архівісты высветлілі, што ён нарадзіўся не там, ён нарадзіўся таксама на беларускім абшары, які цяпер ужо трапіў у Расею пасля перадзелу гэтых межаў. Гэта Пскоўская губерня цяперашняя, але малога ягоны тата Святар Уніяцкі прывёз туды ў Мурагі, таму ён узгадаваўся сапраўды на беразе Несчарды. І Лявон піша, як пасля наведання Несчарды вярталіся ў Полацк. Яны з такой сябрынай вялікай, дзе быў і Алеся Аркуш, і Тацяна Козік. І у аўтобусе Пятро Васючэнка пачаў уголас разважаць пра свет і светапогляд Яна Баршчеўскага. Гэтыя развагі, якія мы тады пачулі з яго вуснаў, пазней ператварыліся ў тэксты, і так паўстаў той знакаміты крыўскі слоўнік.
І вось артыкул Несчарда нагадвае Лявону, як і іншым удзельнікам той вандроўкі, лета 1994 года. Несчарда – адно з самых вялікіх азёраў Беларусі, дзесьці як Нарыч, Дрысвяты, Асвея, Снуды. Это ўжо словы Васючэнкі з гэтага крыўскага слоўніка. І адно з самых халодных, няветлых, адкуль мо і паходжанне назвы, ад няшчодра. Калі ў непагадзь яно пахмурнае, збіраецца ў маршчакі, дак выглядае рыхтык мора. Але яно спагадлівае і пяшчотнае да шчырых і чыстых людзей, такіх як шляхціц Завальня, па сутнасці гаспадар возера. Мне давялося некалькі разоў быць на яго берагах, бачыць апісаныя Баршчеўскім прыбярэжныя пясчаныя горы, лазняк, паплавы, белых крачак над хвалямі. Стыль Васючэнкі ў рачулцы, што выцякае з Несчарды, я злавіў 2 печкуроў. Але не паказаліся мне цмокі, апісаныя Баршчеўскім, не выставіў над вадой свае рогі шатан. Але я памятаю і іншую Несчарду ў раз'ятраны, гарачы жнівень 1994 года, калі возера нагрэлася, як саган з юскай, і праз усю рабінавую ноч у ім нешта булькацела, плёскалася, уздыхала ды цмокала, а ўранні на хвалях пакалыхвалася пустая змяіная скура, ці то рэшткі ад здохлага цмока, ці то скінутая вопратка маладой вужачкі. Напісаў сваім крыўскім слоўніку Пятро Васюченка. І яшчэ я хачу з успамінаў Лявона Баршчеўскага згадаць, што менавіта Пятро стаў, калі працаваў у беларускім гуманітарным ліцэі, ініцыятарам заснаванняў 2 незалежных прэмій па літаратуры і за грамадскую чыннасць. Лявон піша, гэта цяпер незалежныя беларускія літаратары могуць атрымаць салідныя прэміі. Імя Ежы Гідройця, імя Натальі Арсеньевай, імя Карласа Шермана, цёткі, урэшце прэмію дэбют у розных намінацыях. У другой жа палове 90-х новыя ўлады перасталі прысуджаць дзяржаўныя прэміі па літаратуры, а прэміі за сумленнасць у грамадскім жыцці дзяржава, зразумела, і не прадугледжвала. Таму прапановы Петра Васючэнкі заслугоўвалі асаблівай увагі, бо гэта былі першыя па сутнасці незалежныя прэміі, у тым ліку літаратурная прэмія. Уручаліся яны нашым вельмі паважаным асобам, сярод якіх, між іншым, былі Алеся Рязанов, Валентин Акудович. Ну і мне выпала таксама трапіць у шэраг уганараваных прэмій, статуты якіх абедзвюх прэмій таксама напісаў Васюченка, дарэчы. І прэміі складалі самую па матэрыяльнаму складніку, самую буйную на момант прысуджэння беларускую купюру. Мне і светлай памяці журналісту Ігору Герменчуку уручілі па 20 000 беларускіх рублёў. Пасля дэнамінацыі яны ператварыліся ў 20 рублёў, але это было вельмі вельмі так адметна, цёпла. І потым яшчэ маленькі фрагмент будзе з Лявона. А зараз я возьму в руки сваю кнігу «Імёны свабоды». Тут цяпер уже 410 партрэтаў маіх герояў, і сярод іх Петро Васюченка. І я толькі яшчэ адзін дазволю сабе ўспамін, можа быць, перш чым прачытаю кароткі аповед, можа быць, такое міні-эсэ пра яго. Вы ведаеце, вот мы кажам пра такую раптоўную, трагічную смерць Петра Васючэнкі. А калі мы пахавалі яго прах, ён быў крэміраваны, калі мы пахавалі яго прах і потым сидзелі за жалобным сталом, слова папрасіла жанчына з дома міласэрнасці, якая даглядала вельмі хворую маму, Петра. І яна расказала такую рэч.
як дачакалася Петра з працы, вот, ну і сабралася на сваё кудысьці новае дзяжурства, там ночное, а ён кажа: слухай, ты можешь тут вот крыху застаться, может быть, мы с тобой по келишку выпьем коньяку? И она кажа: я не могу, вось, ну, бо это не дозволяет там мой статус этой сестры милосердности, але я с вами посижу. И вот Петро налил келишек, выпил и сказал ей: ты ведаешь, у меня такое прочувание, что все, что я мог у своем житті, я уже зробив. И вот, разумеется, это было такое прочувание сыходу. Литерально праз некалькі дзён пасля гэтага вот яго сердце спынілася. Я памятаю той аповед вот сестры этой милосердности, вельмі нас уразіў. Пятро Васюченко. Выдатна памятаю нашу размову перед новым 2000 годом, калі ішла гучная, пагрозлівая для беларускай незалежнасці валтузня вакол імперскай ідэі саюзнай дзяржавы. Пятро з неверагоднай скрухаю казаў: жыць у чужой краіне не захачу і не змагу. Спасылаючыся на досвед гісторыка, мне ўдалося пераканаць земляка палачаніна: Софійскі сабор і мы з ім застанемся ў дзяржаве сваёй, няхай і не такой, пра якую марылі на пачатку 1990-х. Пятро, прызнаны літаратуразнаўца і адораны адметным талентам пісьменнік з пакалення тутэйшых тады і да астатніх дзён жыцця, узначальваў катедру беларускай мовы і літаратуры Менскага лінгвістычнага універсітэту. Найперш Васюченка, сцвярджаюць калегі, і не даваў там згаснуць агменю беларускасці. Пасада загадчыка катедры, як і ранейшая старшая навуковага супрацоўніка Акадэміі навук, они не змусілі Петра пакінуць выкладанне ў беларускім гуманітарным ліцэі, што даўно быў на падазрэнні ва ўладаў. Шмат хто, відаць, не забыў іскрыста смешнага і зледлівага батлеечнага спектаклю «Цар Алексашка» на адным з дэмакратычных мітынгаў каля опернага тэатру. П'есу, гэта да самага недаўняга часу трымалася ў таямніцы, напісаў Пятро Васюченко. Ён неаднаразова бываў суразмоўцам Валентина Ракіцкага ў ягонай праграме, а затым і ў кнізе «Беларуская Атлантыда» з бібліятэкі «Свабоды». Хтосьці са знаёмых сказаў: зробленае Пятром можна было б падзяліць на 5 кандыдатаў навук, і невядома, ці далі б яны рады. Ён, апрача лінгвістычнага універсітэту і гуманітарнага ліцэю, выкладаў на журфаку БДУ, чытаў лекцыі ў незалежным беларускім калегіуме, ствараў радыёп'есы для каналу «Культура», працаваў у рэдакцыйнай радзе серыі «Мая беларуская кніга», у жыры незалежных літаратурных прэміяў. Быў навуковым кіраўніком дысертантаў і дысертантак. Адна з іх, Іранка Нурыіх, дзякуючы Петру, закахалася ў Беларусь і абрала яе новай радзімай. Гэта Нурыіх, дарэчы, таксама страшэнна ўсіх расчуліла, калі хавалі прах. Яна сказала, што ён мне стаў проста як бацька, і яна вот якраз ужо пасля смерці Петра сваю сям'ю зарана перавезла у Беларусь і сказала, што это вот пад уплывам Петра. Сярод 6 манаграфій у Васючэнкі беларуская літаратура 20-го стагоддзя і сімвалізм. Немагчыма запярэчыць Лявону Баршчэўскаму, што ацаніў гэтую працу як адну з самых грунтоўных літаратуразнаўчых манаграфій айчыннай гісторыі. Аўтар аргументавана давёў: нашыя класікі Янка Купала, Якуб Колас, Максім Богданович, Максім Гарэцкі без усялякіх агаворак ёсць і класікамі літаратуры еўрапейскай. На пахаванне ягонага праху мы скрозь слёзы смяяліся, слухаючы яго вясёлыя вершыкі з піраміды Лінея. Дзеля чаго жывуць паэты? Жывуць і дзякуем за гэта.